Вітаем вас! Добрый день. Лічбавыя фінансы. Што гэта і як яны развіваюцца ў Беларусі? У сучасным свеце ўсё больш фінансавых аперацый пераходзяць у лічбавы фармат. Ад аплаты пакупак і паслуг да інвестыцый і крыптавалюты. Зараз мы разбярэмся, што такое лічбавыя фінансы, як яны рэгулююцца ў Беларусі і якія рыскі чакаюць карыстальнікаў. У гэтым нам дапамогуць нашы спецкадры Алеся і Вераніка. Что такое лічбавыя фінансы? З гэтым пытаннем мы звярнуліся да жыхароў нашай агурэчнай сталіцы. Добрый день. Вы можете отказать, что такое лічбавыя фінансы? Криптовалюта, биткоин. Чым гэта актуальна для нас? По-простому говоря, легко оплачивать в интернете. Я користуюся банкінгом. Я користуюся для оплати комунальних послуг. Гэта легко карыстацца касай самаабслугоўвання. У мяне ў тэлефоне ёсць М-банкінг, з дапамогай якога я магу аплачваць дзіцячы садок. Гэта вельмі зручна, я магу аплачваць з любога месца знаходжання. Я карыстаюся інтэрнэт-банкінгам, з дапамогай якога аплачваю пакупкі ў інтэрнэт-магазінах. Гэта вельмі удобна і зручна. Я кантралюю свой рахунак. Лічбавыя фінансы – гэта выкарыстанне сучасных тэхналогій для кіравання грашыма. Мабільныя банкі, электронныя кашалькі, крыптавалюты – гэта значыць грошы ў смартфоне і ў інтэрнэце. Зручнасць і хуткасць – галоўныя плюсы. Вы можете аплаціць рахунак або купіць білет у некалькі клікаў. Рост онлайн-плацяжоў у нашай краіне з кожным годам павялічваецца. Згодна ж з нашым запытам, амаль што кожны беларус ведае, што такое крыптавалюта і біткоін. Біткоін? Што гэта такое? Як ты не ведаеш? Біткоін – гэта першая і самая папулярная дэцэнтралізаваная лічбавая валюта, якая функцыянуе без цэнтральнага банка або адміністратара. Яна, выкарыстоўваючы тэхналогію блокчейн, дазваляючы здзяйсняць прамыя транзакцыі паміж карыстальнікамі ў сетцы, забяспечваючы бяспеку з дапамогай крыптаграфіі. Але з развіццём лічбавых фінансаў узнікаюць і заканадаўчыя выклікі. Беларускае заканадаўства ў гэтай сферы адно з найбольш прагрэсіўных у СНД. У дэкрэце нумар 8 аб развіцці лічбавай эканомікі і ўказе нумар 367 ад 2024 года легальнасць карыстання крыптавалютамі рэгулюецца праз рэзідэнтаў ПВТ. Памятайце, за парушэнне законаў у галіне лічбавых фінансаў можна атрымаць канфіскацыю да 100% даходу, штрафу і падатковыя наступствы. Таму важна выкарыстоўваць толькі легальныя каналы і захоўваць бяспеку сваіх рахункаў. Дзякую за інфармацыю. Лічбавыя фінансы – гэта будучыня ўжо сёння. Так, Беларусь рухаецца ў гэтым напрамку. І важна ведаць меры бяспекі і заканадаўства. Гатовы да лічбавай эпохі? Кіруйце свае грашыма з розумам.